Глава 10. Як пашалелі яны ўсе, уголас паўтарыў я. А мы не пашалелі, сумна сказала Нонка. Усе пашалелі, а я болей за ўсіх. Мы ішлі па Владзімірскай горцы. Падол спаў увесь у рэдкіх, дужа рэдкіх агнях. Ноч дыхала цеплынёй. У ртутна цьмяным люстры Дняпра адбіваліся буйныя зоры. Было аднойчы на Урале. Ішоў я да сваёй вёскі, дзе наш інтэрнат, з раскольніцкай вёскі Падавіха. 8 кіламетраў тайгою. Мароз, не ведаю, які мароз. Тэрмометр на сельсавеце ляснуў. Жалеза крохкім рабілася. Грукнеш сякераю, то палену нічога, а лязо напалам. Зор у 1000 разоў болей, чым заўсёды. Ды рэзкія, ледзяныя, без літасці. Іду, шолах, нібы нехта гоніцца. Стану, і той стане. Пабягу, і той за мною бяжыць. І ўвесь час шоргат, шастанне. А вакол, нічога не варухнецца. Тайга ў снягах замерла, нічога жывога, што магло б шаргатаць, толькі зоры рухаюцца, міргаюць. Ясна, што болей няма каму. Яны. Славутая, паўночная, голас зор, або размова, або песня зор. Гэта я пасля даведаўся, што той шум, дыханне, якое на ляту замярзае, і крышталікі лёду адзін аб адзін шоргаюць і звіняць. А тады страшна стала. Колькі іх, якія калючыя, вось памру, і такое ж ледзяное будзе давеку. І хто зведае, каму да гэтага справа будзе? Гэта я вось так упершыню зразумеў, менавіта зразумеў, што канец будзе. І развее, разнясе ў гэтым ледзяным пыле. Бог і той слядоў не знойдзе. А цяпер баішся? Цяпер не. Іду вось з табой і проста не думаю аб тым, аб чым тады думаў. І не буду я думаць. Мне здаецца, таму людзі і ходзяць удваіх. Удваіх? Спытала яна. Ну так, вось я цябе за руку трымаю, і ніякай мне няма справы, што яны ледзяныя, вялізныя, што там такая бездань. Нонка, каб мне ўжо зусім лепей за ўсіх на свеце было. Можна мне цябе пацалаваць? Пацалаваць? Ах так, так. Не ведаю, па-мойму, пра гэта не пытаюць. Ты таксама можаш пра гэта не пытаць цяпер. Я ж сама ўсім сказала. Я абняў яе, няўмела прыцягнуў да сябе, убачыў цераз яе плячо цені каштанаў. Узнесены ўзіходкая, ад безлічы зор, неба Уладзіміраў крыж і апусціў твар у яе валасы. Гэты халаднаваты пацалунак. Той, калі вусны яе амаль не рухаюцца. І ўсё ж я не мог адарвацца ад гэтай першай смагі і ад першага паталення. І мне гэта было нават лепей. Адчуваць яе холад, але яшчэ і яе пакору, тое, што яна нікуды не здолее пайсці, што яна мая. Хаця я і не дужа, не ў поўным сэнсе разбіраўся ў тым, што азначае мая. Холад адданых вуснаў. Я стаяў, прыціскаючыся да яе, і разумеў яшчэ мацней, зусім несумненна, безнадзейна і беспаваротна, што я для яе нішто. Але побач з несамавітай горыччу, з сысучым болем жыла ў глыбіні яшчэ і трапяткая радасць, такая, якой мне пасля ніколі не даводзілася перажываць. Яна раптам узняла руку і дакранулася да маёй шчакі. Ты што? Нічога, сказаў я, зусім нічога. Нонка, мілая, ты думаеш, я не бачу, не адчуваю ўсяго. Цябе зараз як агнём пякуць. Мне б трэба пайсці, саступіць, але я не магу гэтага, проста не магу. Хачу, каб ты была тут, побач, хаця сёння. Хачу цалаваць рот, такі ён у цябе безуважны, і твае валасы, і ўсё.
І ты ўсё ж паруш сваё слова, нонка, не мучай сябе. Мяне, калі хочаш, а сябе не. Мне ўжо і тое добра, што ты жывеш. Глуп-тасю ты. Куды ўжо мне ісці адсюль? Ты не звяртай увагі. Ты проста гладзь мае валасы. Вось, вось так. І калі захочаш, цалуй мяне. Я пастараюся, каб ты не адчуваў таго, аб чым па дурасці падумаў. Я пастараюся. Я захутаў яе плечы крысом пінжака, успёр руку на спінку лаўкі. Цяпер яе плячук быў у мяне пад пахай, яе галава на маім плячы. І я гладзіў і гладзіў гэтыя цяжкія валасы, баючыся паварухнуцца, баючыся неяк спалохаць гэты дзіўны сон наяве. А яна тулілася да мяне ўсё шчыльней і шчыльней. Я не цешыў сябе гэтым. Яна гарнулася не да мяне, а да цёплага побач з сабою і ад гэтага свету, ад гэтых халодных зор, ад усяго, што здарылася. І раптам заплакала. І гэта было немагчыма. Нонка і заплакала. Я абхапіў яе і сціснуў так, што ж сам задыхнуўся. «Ды што? Што з табой? Мілая моя, нонка моя!» Яна ўся абвіснула ў маіх руках, я адчуваў, як уздрыгваюць ад плачу яе маленькія цвёрдыя грудзі. «Суцеш мяне, Васілько, кепска мне. Ой, як мне кепска. Пашкадуй мяне. Ты добры, харошы, лепшы за іх усіх, але што я магу? Што я магу зрабіць з сабой?» Я і сам адчуваў, што плачу, рэдкімі, цяжкімі слязьмі, як ніколі дагэтуль, і не за сябе, а за яе. «А ты нічога і не рабі, пасядзі вось так, са мной, і ідзі, куды хочаш, дзе табе добра будзе, мая ты няласкавая. Ідзі туды, дзе захочаш быць ласкавай». А сам, ведаючы, што гэта ў апошні раз, усё гладзіў яе плечы і цалаваў мокры тварык. «Не, не, позна ўжо. Ты што, не бачыў? Я слабых не дабіваю. Не». Закалацілася яшчэ няўцяжней. «Ой, Васілько, Васілько, пра ўсіх я падумала, толькі пра цябе не падумала. Як гэта табе? Удар мяне, чуеш? Не падумала я, як гэта кепска будзе табе. А ты самлеў, проста ўзяў, ды... Ой, даруй мне, даруй, калі толькі можаш. Кінь, кінь ты, што, каму, за што дараваць, дурненькая. Даруй». Яна абхапіла мяне за шыю, пачала блытацца пальцамі ў чупрыне і сама таксама зусім няўмела стала цалаваць мяне ў вочы, нос, урэшце ў вусны. «Ты не думай, я цябе кахаць буду, я цябе не пакрыўджу, я ўсё гэта запомню. Дай мне толькі крышачку ачуняць. Дужа цябе буду любіць, ужо нават і цяпер люблю. Даруй мне». Рукі мае дрыжалі ад болю, падзякі і пяшчоты. Усё яе цельца калацілася ў гэтых маіх руках, нібы з кожным выбухам плачу з грудзей вырывалася не толькі дыханне, але і само жыццё. А я гладзіў яе, і плач паступова заміраў, і я шаптаў і шаптаў, нібы ў дурмане. «Дарагая моя, любая моя, моя добрая». Ачуўся я на плошчы Хмяльніцкага. Конны Богдан паказваў булавою на бязважкі сілуэт Сафіі, што ўзносіўся ў зоры. Было поўнае бязлюддзе начнога спустошанага горада. Кіяўляне са смешачкамі перадавалі такую нібыта праўдзівую гісторыю. Уладзімір са сваёй горкі крычыць Хмяльніцкаму: «Богдане, гоў! Чаго табе? Кінь сваю булаву! На што? Пары, такую корчму, такі шалман развялі. Што я вжы больше дивитися не можу, а крыжам іх ганяць нязручна». Ого, паспрабаваў бы ён на мяне з нонкай. Я так бы ім бронзавым нават усыпаў. Я думаў так, і гэта было праўда. Я памятаў, што адвёў нонку дамоў і доўга яшчэ стаяў з ёю ў зарасцях бэзу перад пад'ездам. Але што было пасля, не памятаю, хоць забі.
Нейкія завулкі, дрэвы паркаў, руіны і зноў паркі, начны паміраючы ў вуліцах крок і туман у вачах, і нейкія дзіўныя, лепшыя ў свеце вершы, якія я мармытаў і чытаў уголас, і цяпер начыста забыў. Богдан узвышаўся надо мною. А я падумаў, што вось пакінуў жа ў Кіеве свой след на гэтай плошчы адзін беларус, скульптар, што зрабіў яго. А можа, пакіну і я? Хаця б тымі вершамі, што я мармытаў і забыў. Шмат год яны будуць лунаць гэтымі завулкамі, нябачныя для вачэй іншых, будуць ціха гучаць у вушах закаханых нават у той нязмерна далёкі час, калі мяне, магчыма, не будзе. І яны, юнакі, будуць прыслухоўвацца да гэтых водгукаў, да водгулля далёкага шчасця і думаць, што гэта ў іхніх душах. А гэта буду я і вершы, забытыя мной дзеля гэтых вуліц і завулкаў. Вечныя вандроўнікі кахання, што блукаюць уначы па гэтай зямлі. Глава 11. Ранішняе сонца ўстала ў халаднаватым малочным тумане і нібыта ў расе, прарочучы ясны і цёплы вечны дзень. Жоўта-вясёлкавае, ці можа гэта туман адліваў вясёлкай, яно пералівалася, падымаючыся аднолькава над мёртвымі кварталамі і над кварталамі жывых. Мы ўсе падышлі пад Жэнька ў балкон, гукнулі. Праз хвіліну над парэнчамі з'явіліся гожы торс у белай майцы і гожая ускудлачаная галава. «Ты што гэта, забыў?» – вызверыўся Богдан. «Стаіць сабе яшчэ голы ды азадак чухае. Заработаўся, пад носам мух лавіўшы». «Ага», – сказаў кісла Жэнька, – «маці порткі замкнула». Выгляд у яго быў засаромлены і злосны. І крыўдна яму было відаць, што паставіліся як да маленькага. І ярасць брала на сваю турму, і зайздрасць да нас, перад якімі такі цікавы дзень. «У трусах», – сказаў Карл. «Ага, а яна замкнула дзверы». «То злазь па рыне», – нецярпліва кінуў Ролік. «Месяц жа назад спускаўся». «Ага, бач, 3 звяны выпалі у апошні раз. Ледзь мне не па цемечку. Усю ж вайну не рапаравалі». «А вяроўкі няма?» – спытала Нонка. «Ага, матка бялізну на гары павесіла». «Так, брат, становішча бязвыхаднае», – сказаў я. «З 4-га без вяроўкі сапраўды не скочыш. Ну добра, сядзі. Калі скамандуюць на выхад з рэчамі, бяжы да нас. Ведаеш, дзе шукаць». «Ведаю», – безнадзейна сказаў Жэнька. Шмат каму з тых, хто пачуе гэтую гісторыю, цяпер можа здацца дзіўным і наш план, і тое, што нікому з нас ніколі не прыйшла ў галаву адна акалічнасць, а менавіта тая, што задума наша дзіцячая, што план наш дурацкі, што мы не дабяромся, можа, і да Жытоміра, а не тое, што да Львова ці да фронту, і асабліва са зброяй, што нас пераловяць куды раней, чым бандытаў. Але на тое нам і было ў сярэднім па 16 год. Мы не думалі ні аб чым гэтым, а наконт таго, каб дабрацца і не злапалі, то справа гэтая, як ні дзіўна, не здавалася такой ужо безнадзейнай. Мы ведалі тысячы спосабаў пераезду, якія ідэальна адпавядалі таму часу і той чыгунцы. Каштаны пачалі губляць плады. Упадзе вялізная зялёная і шыпаватая булава. Продкі называлі такую на ўсходні лад буздыган. Расколецца і выгляне адтуль вільготны, карычнева-бліскучы, нібы лакіраваны каштанчык, як хітрая цёмная вочка, а часам 2 ці 3. Мы выйшлі са двара, убачылі на асфальце безліч такіх каштанчыкаў. І яшчэ убачылі ліску, якая, гледзячы ў зямлю, пахмура ганяла, перасоўвала іх нагамі. І тут Навум падышоў да Раланда. «Возьмем яе. У апошні раз, калі ўжо ты такі». Ролік глянуў на дзяўчо і змрочна кінуў. «Добра, ідзі». Вуліцы адкрыліся перад намі ў ранішнім няяркім сонцы.
напаўпустыя, адкрытыя толькі для нас. Золата каштанаў прыкрывала і прыкрашвала нават убогасць і пачварнасць руін. Сонца падымалася ўсё вышэй і лашчыла нашы твары, бо мы ішлі да яго. І па тым, як мы ішлі лёгкім пругкім крокам, я разумеў, што сяброў у гэтую свежую раніцу узносіць тое, што ўзносіць і мяне, поўнае адчуванне кожнай жылачкі, кожнага нерва. Тое дасканалае адчуванне кожнага свайго мускула, што ўласцівае з маладым зверанятам, адчуванне жыцця. Мы ішлі на сонца. Золата каштанаў, прыгажосць дзівосных, запушчаных дамоў, увесь воблік гэтага ледзь не самага прыгожага ў свеце горада. Хутка мы ўсяго гэтага не ўбачым, са шкадаваннем сказаў Ролік. Аж кідаць горка. Пустая лаўра з аблупленымі купаламі, са старажытнымі каравымі арэхамі, з маршчакаватымі, ледзь не на далонь у глыбіню. Ціха падаюць у лістоту арэхі, якія няма каму збіраць. Зрэдку мільгаюць цені нешматлікіх манахаў. Ад руін Успенскага сабора ўсё яшчэ горка цягне нібы астылым дымам і тленнем. Аднавокі бандурыст у пінжаку і белай сарочцы з яркай жычкай сядзіць ля цагельнай жоўтай дарожкі, вышарпанай тысячамі ног. Сядзіць там, дзе яна збягае ўніз, хаваецца за арэхамі, ды перабірае струны бандуры. Сіпаты мяккі голас. Ой, за цёмнымі лесамі ляжыць козак застреляны, ляжыць козак застреляны, щей крывлёю абіляны. Няма каму падтужыці, па козаку падзвоніці. Дзвоняць коні підковкамі, а козакі шабелькамі, чорны воран крыланькамі, а мацінка слізанькамі. Над песняю кацілася ласкавае добрае сонца. Встань, козачы, ці просніся, на вкраїну подивися, вже сидельца твои сгнили, и стремени вже потлили, орли очи повеймали, а татары шаблю взяли. Тихий уздых, захлипала Ліска. Тихо-тихо. Я кінуў позірк на Нонку і ўбачыў, што ў яе вочы поўныя слёз. Прысунуўся, сціснуў яе локцік. Візьмі, маці, піску жміню, пасій його на каменю. Коли ж отой пісок зійдзе, тоді твій сын з війска прийдзе. Мы і далей маўчалі, і толькі пасля Богдан раптам уздыхнуў. А што вы думаеце, могуць жа і нас забіць вось так, здра? Кінь вярсці, сказаў Ролік. Хто не калоціцца, хто да канца трымаецца, той выжыве. І тут Богдан раптам заспяваў. Я ніколі не чуў раней ягонага голасу і зараз быў узрушаны і ўражаны. Ніколі не думаў, што ў яго можа быць такі амаль ужо дарослы, моцны, неймавернай гожасці тэнар. Не такі, якім спяваюць па радыё ў операх закаханыя, а такі, моцны і мужны. Я ніколі не думаў, што ён можа так. Умер наш палкоўнік, ще й ціхая мова. Застаецесь, кінь вароній, залатая зброя. Застаецеся, кінь вароній, зброя залатая. Застаюцеся, дзіткі малі, жінка маладая. Нечакана падхапіла Ліска, і я таксама здзівіўся. Нібы заплакалі, зазванілі нябесныя званы. І Нонка пачала тураваць, і ў яе быў някепскі глыбокі голас. Але ўсё адно, як яны не спявалі, нават тая ж Ліска, голас Богданаў уладарыў над імі, таму што яго проста ні з чым нельга было параўнаць, нават на гэтай зямлі, так багатай галасамі. Ён, здаецца, напаўняў усё пад скляпеннем неба. Я толькі дзівіўся, што, гаворачы, ён нібыта басам бурчыць, а тут так спявае. Застаюцеся, дзіткі малі з жынкай маладою, беруць коня, а суволі, таварыства зброю. Коня ведуць, зброю несуць, кінь галівку клоніць, маладая
палкаўніха білі рукі ломіць. Калі ён скончыў, мы яшчэ некалькі хвілін ішлі як прыбітыя, ледзь ачомаліся. «Так», – сказаў Ролік, – «вось гэта дык так. Ды чаго гэта раней не спяваў?» «Та», – засаромеўся Богдан, – «я для сябе спяваю. У плаўнях недзе ці ў лесе, калі адзін. І чаго гэта мяне сёння так разабрала, сам не ведаю». Урэшце мы мінулі і спас на Берастове, і Выдубецкі манастыр, а Карл усё яшчэ бурчаў. «Дурань, з такім голасам яму на кулі лезці, ёлуб, гэта ж ён не толькі твой, усіхні. Проста хоць ідзі ды на ўсіх нас у міліцыю заяўляй». Плаўні адкрыліся вачам нечакана, калі сонца было ўжо летні ў зеніце. А над іхняй зеленню і блакітам, што праўда, досыць далёка і ад ракі, і ад пабітай ямамі і байракамі дарогі падымаўся нібы брудна-жоўты лес ці нейкі незвычайны замак. Піраміды, шпілі, кубы, званіцы. І ўсё гэта перасечанае глыбокімі, вельмі вузкімі ярамі-шчылінамі. За гэтым горадам пачыналася ўрвішча, таксама пасечанае ярамі. І ясна было, мяркуючы па роўнай паверхні ўсіх шпіляў і пірамід, што калісь горад быў часткаю плато, але людзі бралі гэты слабы пясчанік, праўдзівей ледзь сцэментаваны пясок. Размывала яго вада, выветрываў вецер, і вось атрымаўся горад, або слупы, як зваў гэта месца Раланд. «Людзей няма», – сказаў Дзмітрэнка. «Гэта добра. Толькі унь там нешта ў палове кіламетра. Дарожныя рабочыя. Ну, гэта далёка, не перашкодзіць». Адзін яр быў асабліва глыбокі і вузкі, з роўнымі стромнымі сценкамі. У гэтых сценах яра і ў абелісках, што тырчалі пасярод яго, там і сям былі відаць пячоры, досыць глыбокія, часам накіраваныя ўніз, углыб. Пэўна, людзі калісь, яшчэ да вайны, здабывалі тут пясок. Яр быў метры 4 ў шырыню, метраў 15-20 глыбінёю, а ў даўжыню цягнуўся метраў на 60. Жаўтавата-рыжыя сценкі і палоска блакіту ўверсе. Там, дзе яр канчаўся, сыходзячыся на клін, высачэў над ім на плато пахілы стары каштан, які, невядома як, на чым і на што, вырас тут. Пахілы з часткова аголенымі карэннямі, ён, хто яго ведае з чаго, смактаў сокі, каб выгнаць такі ствол, сукі, галіны і залатое лісце, што свяцілася пяшчотнасці блакітам. За імі былі высокія пясчаныя наносы, амаль дзюны. «А што, як пясок папаўзе?» – спытала Ліска. «Дурнічка», – сказаў Ролік, – «ты глядзі, каштан жа яго трымае. Ён не пусціць. Гэтым купам травець і травець. Вось, глядзіце, што я тут заначыў». Ён пачаў адграбаць у адным месцы пясок. Хутка ў сцяне зазеўрала вусце пячоры. Хлопец улез туды з галавою. Ногі ў яго заторгаліся. Нешта цягнуў. «Хлопцы», – сказаў я, – «трымайце яго за ногі. І някепска б нейкую дошку, каб трымаць тое, што над ім, хоць на чвэрць хвіліны і тое». «Глупства», – як з бочкі сказаў голас з пячоры. Дзмітрэнка выпаўз адтуль і вывалак нешта вялікае, загорнутае ў нямецкі брызент. Разгарнуў. «На», – сказаў Богдан, – «як выславіўся б Жэнька. Вуаля!» На брызенце ляжалі нямецкі буйнакаліберны кулямёт і 2 вінтары. «Так бы мовіць, 91-го дроб 30-го», – сказаў Ролік і палез зноў. На гэты раз з'явілася скрынка з вінтовачнымі патронамі, пляскатая нямецкая бляшанка для кулямётных стужак, нешта каля 2 дзясяткаў нямецкіх гранат з блакітнымі галоўкамі і штук 10 нашых, рабрыстых, як ананас, фенік. «Нішто сабе», – сказаў я. «Ну вось», – Ролік устаў з кукішак, – «цяпер трэба шукаць яшчэ. Спачатку тут, пасля там, на плато.
Яны адтуль уцякалі. Ты, Нонка, ідзі вон туды і сачы, каб дарожнікі не ўбачылі. Он на той узгорак. Ты, Богдан, шукай, пакуль у канцы яра, ды ўздымайся пасля на плато. Ты, Ліза, сюды не лезь, а там, над ярам, над плато, шукай ці нават проста пасядзі. Стамілася ж, бедная. Ты, Васілько, самы зіркаты, то ідзі аж за вусце яра, на той горб, і сачы там за дарогай, што ад горада ідзе. Глядзі, каб ніхто не палез цікаваць, і асабліва, каб тыя не падсачылі. Ім верыць нельга, у іх памяць каціная. У выпадку, калі прыйдуць, падкрадуцца, свішчы і з імі біся да апошняга, пакуль мы не прыхаваем, ды да цябе не падбяжым. Чаго гэта я на шухары стаяць буду? Кажу ж табе, вочы найлепшыя, і партызанская прывычка ёсць, каб заўважаць усё. А тут, у самым яры, застануся я з Карлам ды Навумам. Ён усё яшчэ стараўся, каб яны былі разам і пры ім. Усё баяўся выбуху старой варожасці, хаця хлопцы учора і паціснулі з такой шчырай сардэчнасцю адзін аднаму рукі. У наступны раз будзе заканчэнне. Да пабачэння, сябры, да сустрэчы.